Да нас не прыехаў отец Анджей Капроўскі, які з'яўляецца дырэктарам Ватыканскага радыё, але прыслаў гэты якасны добры прадукт у асобе айца ксяндза Александра, які з'яўляецца кіраўніком беларускай секцыі. І прашу ксяндза Александра прачытаць гэты даклад, рэферат отца Анджея Капроўскага. Дорогие коллеги, поважанное господарство, вельмі складана часам транслировать мысли, думки кагосьці іншага, что чым я займуся зараз, и вельмі постараюсь, потому что отец Анджей Капроўскі это особа сапраўды вельмі значная и знаковая на медыапрасторы еўрапейскай, асабліва чалавек, які шмат уклаў у польскую медыакультуру, хрысціянскую медыакультуру. Доўгі час узначальваў каталіцкую рэдакцыю польскага радыё, польскага тэлебачання, стварыў таксама адукацыйны цэнтр у Фалініцы, праз які прайшлі многія журналісты з усходняй Еўропы. Зараз ён з'яўляецца праграмным кіраўніком Ватыканскага радыё. Яго даклад гучыць так: сучасныя выклікі, якія стаяць перад каталіцкімі радыёстанцыямі на прыкладзе Ватыканскага радыё. Выклікі, перад якімі стаіць каталіцкае радыё, цесна звязаны з характарам каталіцызма і жыццём грамадства, свету, у якім мы жывём. Каталіцкае радыё павінна быць голасам касцёла, голасам веруючых людзей, якія жывуць у вельмі плюралістычным грамадстве. Грамадстве веруючых і няверуючых, католікаў і праваслаўных, хрысціянаў і вызнаўцаў іншых рэлігій. Гэта радыё павінна быць візітнай карткай каталіцтва і супольнасці касцёла, ясным выразам жыцця касцёла, а таксама прыладай яго адзінства і евангелізацыі. Радыё ў эпоху хуткага тэхналагічнага прагрэсу становіцца мультымедыйным СМІ, хоць адначасова застаецца радыё, дзе першую ролю грае гук, з дапамогай якога ствараецца спецыфічная атмасфера і адмысловая супольнасць. Радыё — гэта сёння мультымедыйная медыя. Я хачу абмежаваць сябе разважаннямі больш агульнымі, якія лічу важнымі ў якасці фундаменту для акрэслення задачы праграмных накірункаў дзейнасці каталіцкага радыё. Мы выконваем нашу місію ў вельмі цікавы, але нелёгкі і поўны кантрастаў перыяд. З аднаго боку, мы перажываем час тэхналагічнага і навуковага прагрэсу, развіцця структур, якія вызначаюць глобальны свет. З іншага, крызіс грамадскіх сувязяў, грамадскай тканіны, рост левага і правага экстрэмізму, да якіх можна аднесці ксенафобію, нацыяналізмы, анархічныя тэндэнцыі, адчужэнне усялякіх структур, якое вядзе нават да перагляду разумення сужэнства і сям'і. Глыбокі крызіс тычыцца культуры і пачуцця сувязі, супольнасці, пабудаванай на акрэсленых каштоўнасцях на павазе да іншага чалавека, адчуванне адказнасці адно за аднаго і супольнае дабро. Думаючы аб праграмных накірунках каталіцкага радыё, трэба ўлічваць сувязь паміж жыццём грамадства, культурай і верай. Вера выражаецца праз культуру. Больш за тое, вера надае спецыфічную якасць культуры, змяняе культуру, каб тая выражала павагу да годнасці кожнага чалавека, яго адкрытасць на нешта большае, на Бога. Падчас майго візіту ў Беларусь год таму я атрымаў цудоўны альбом аб рэлігійным беларускім мастацтве. Якое багацце мастацтва і архітэктуры. Хрысціянства сфарміравала еўрапейскую культуру, дзякуючы увазе да каштоўнасці асобы, свабоды, супольнасці, любові да бліжняга. Біблія, новы запавет, навучанне, якое ідзе ад апосталу, сфарміравала культуру нашых народаў. Адказнасць каталіцкіх СМІ. Свет, у якім а ў ім хрысціянства са сваёй місіяй знаходзіцца перад абліччам незвычайна складаных праблем. Каталіцкія СМІ не з'яўляюцца моднай забавай і не могуць пагружацца ў канфлікты груп інтарэсаў. Мы стаім перад выклікам мовы перадачы паслання. Нам не хапае адказнай мовы. Часта мова каталіцкіх СМІ зразумелая толькі для адносна вузкай групы сваіх і нашмат менш для большай часткі, напрыклад, моладзі. У той жа час мы звяртаемся да людзей рознага ўзросту і адукаванасці, выхавання, да людзей, якія жывуць у грамадскай і культурнай атмасферы, у якой касцёл з'яўляецца чымсьці незразумелым, як супольнасць веры, як носьбіт пэўнага бачання чалавека, этыкі, маральных фундаментаў грамадскага жыцця. Бенедыкт XVI вельмі моцна акцэнтуе, што наш пераказ павінен карыстацца мовай зразумелай сучаснаму чалавеку, бо хрысціянства існуе не для малой групы вернікаў, але для жыцця свету.
Новыя тэхналогіі даюць вялікія магчымасці для СМІ. З'явілася цэлая віртуальная рэальнасць, якая часта эмацыянальна мацней уплывае на людзей, якія ў ёй жывуць. Наступілі змены ў мысленні, выкліканыя так званым медыйным часам, які ламае паняцце наступства падзей у часе. Навіны і вобразы блытаюць пачатак і канец. І праз гэта ў адрасата інфармацыі скажаецца ўспрыняцце, сувязь паміж здарэннямі. Лёгка забываецца тое, што з'яўляецца прычынай, а што наступствам. Новыя тэхналогіі дазваляюць пераўзыходзіць часовыя бар'еры. Націсканне на кнопкі пульта не толькі змяняе тэлеканалы, але можа рабіць уражанне, што ў адзін і той жа момант мы знаходзімся ў розных частках свету, што на пачатку ўсё закончылася, а затым пачалося. Губляецца адчуванне пачатку і канца, знікае адчуванне таго, што робіцца, працэсаў, якія адбываюцца. У выніку выціраецца адчуванне рэчаіснасці, а разам з імі адчуванне адказнасці за свае ўчынкі і іх наступствы. А гэта радыкальна адрознае ад біблійнага значэння часу, у якім прымаюцца пад увагу наступныя этапы: час севу, смерці зярнятка, павольнага дазравання, росту і збору плёнаў. Сёння губляецца пачуццё адказнасці, знікае ўсведамленне таго, што жаданне ўсяго і адразу гэта ілюзія. Галоўнае значэнне набывае шок, здзіўленне, скала ўражанняў. Усё тое, што тычыцца адзінокага адрасата інфармацыі, без разважанняў аб супольнасці, сям'і, грамадстве, яго будучыні, аб планаванні будучыні супольнасці. Больш за тое, жаданне прыцягнення ўвагі ці большай колькасці праглядаў, чытачоў, слухачоў уплывае на то, што тэмы спрашчаюцца такім чынам, каб раскрываць іх праз зорак, якімі трэба захапляцца або знішчаць. Гэта стварае спрошчаны вобраз грамадскай і палітычнай рэальнасці, але і рэлігійнай. Варта на момант задумацца аб тым, які вобраз касцёла ствараюць СМІ ў Еўропе і ў Беларусі. Наколькі ён адрозніваецца ад рэальнасці супольнасці веры, укаранёнай у Езусе Хрысце, якая нясе з рознымі цяжкасцямі і недасканаласцямі, выкліканымі абмежаванасцю людзей, пасланне аб годнасці кожнага чалавека. Наколькі той скажоны вобраз адрозніваецца ад досведу, хаця б нават на прыкладзе парафіяльнага жыцця. Каталіцкія СМІ стаяць перад праблемай новай культуры, як вялікага выкліку. Як дапамагчы веруючым людзям, як дапамагчы грамадству ва ўспрыманні чалавека і яго асабістай годнасці, у злучэнні свабоды і адказнасці, у змаганні за свабоду асабістай прасторы з грамадскай павіннасцю і грамадскай спагадлівасцю. Як дапамагчы быць спагадлівым да гэтых працэсаў, да таго, што ўсё павінна мець свой час. Гэта не школа наіўнасці, але школа спагадлівасці да годнасці іншага чалавека, спагадлівасці да складаных механізмаў у чалавеку і яго атачэнні, да пошуку спосабаў адшукання і стартавання добра ў іншым чалавеку. І тут існуе вельмі вялікі кантраст з сітуацыяй і атмасферай у грамадстве. Заданнем, якое стаіць перад каталіцкімі СМІ паводле Бенедыкта XVI, з'яўляецца евангелізацыя ў сучасным сэнсе, бо большая частка людзей у звычайнай евангелізацыі касцёла, на жаль, не знаходзіць адказу на пытанне, як жыць. Адказу на пытанне аб сэнсе. Гаворка ідзе аб евангелізацыі не толькі як пераказе зместу катэхізіса, але як дапамозе ў разуменні рэальнасці. Свецкія СМІ ідуць усё больш спрошчаным шляхам, часта нават праз прастацкае бачанне свету, спраяючы ўсяму, што лёгка, а не таму, што стварае супольнасць і дае пачуццё сэнсу. Аналагічна дзейнічаюць секты з іх спрошчаным і падманлівым бачаннем хрысціянства. Каталіцкае радыё павінна быць сведкам таго, што супольнасць веры, якой з'яўляецца касцёл, хоча расказаць аб сабе, але таксама аб справах грамадскіх і культурных. Канешне, радыё павінна перадаваць інфармацыю аб актуальных падзеях, але як з мора інфармацыі выбраць тое важнае, характэрнае для хрысціянскай перспектывы. Як прадставіць падзеі ў жыцці касцёла не адарванымі, вырванымі з кантэксту фактамі, але
як элементы евангелізацыйнага працэсу, які адлюстроўвае спагадлівасць на Бога і годнасці чалавека, да інтарэсаў супольнасці, якой з'яўляецца грамадства. На ватыканскім радыё выходзяць праграмы на 50 мовах. Яны вельмі адрозніваюцца адна ад другой, бо хоць і перадаюць тую ж інфармацыю аб навучанні і дзейнасці папы, астатнюю частку эфіру напаўняюць характэрным для іх зместам, звязаным з патрэбамі, ментальнасцю грамадстваў і мясцовых касцёлаў. Існуе меркаванне, што сярод паслоў, акрэдытаваных пры апостальскай сталіцы, ёсць упэўненасць у тым, што калі хочаш ведаць, што адбываецца ў свеце, дастаткова праслухаць выпуск навін на 3 афіцыйных мовах ватыканскага радыё, якія разам ствараюць поўны вобраз рэальнасці, распавядаюць аб справах, якія часта не узгадваюцца іншымі СМІ, якія не адпавядаюць медыйнай модзе. Аб такіх краінах, як Малі, напрыклад, Судан, даюць глыбокія прафесійныя каментары наконт эканамічнага крызісу, грамадскіх праблем у Францыі, Германіі, аб канфлікце на Блізкім Усходзе і так далей. Цяпер хачу звярнуцца да тых, хто пажадае стварыць каталіцкае радыё, хто стварае каталіцкае радыё. Ствараючы каталіцкае радыё, трэба адказаць на пытанне, для каго мы хочам працаваць. Калісьці радыё было адзінай крыніцай інфармацыі аб свеце. Усе яго слухалі, і маладыя, і старыя. Сёння гэта месца заняў інтэрнэт, іншыя новыя СМІ. Пераважна з іх мы аб усім і даведваемся. Трэба не трапіць у пастку, думаючы, што гэта будзе радыё для ўсіх, бо ў рэальнасці атрымаецца радыё для нікога. Неабходна вырашыць, у якім памеры і з дапамогай якіх праграмных блокаў яно можа быць радыёстанцыяй для моладзі, для асоб сярэдняга ўзросту, для пажылых. Каму і аб чым мы хочам распавесці, наколькі мова, якой мы хочам гаварыць, адпавядае той, якой карыстаюцца чытачы ці слухачы сучасныя. Нарэшце слова да тых, хто працуе на радыё, а таксама да арганізатараў кангрэсу з боку канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, да людзей, ствараючых радыё. Варта клапаціцца аб іх выхаванні, адукацыі, каб яны адчувалі сябе часткай касцёла. Шмат цудоўных рэчаў могуць зрабіць людзі, якія разбіраюцца ў жыцці касцёла і самі з'яўляюцца часткай касцёла, якія адносяцца да іншых з павагай. Гэта пытанне мовы, якой карыстаюцца, і не сенсацыйны падход да цяжкасцяў, з якімі кожная супольнасць павінна бароцца. І пытанне у і вакол радыё варта паклапаціцца аб добрых журналістах, якія ідэнтыфікуюць сябе з касцёлам. СМІ ў перспектыве сінода па новай евангелізацыі. На заканчэнне хачу пагаварыць, нагадаць аб сінодзе біскупаў па новай евангелізацыі, які ўжо набліжаецца. Гэты сінод з'яўляецца сапраўдным выклікам для кожнага каталіцкага радыё. Бенедыкт XVI склікаў яго, ведаючы, што велізарная частка людзей не знаходзіць у звычайным прапаведаванні касцёла адказаў на пытанні аб сэнсе жыцця і шляху да асабістай сустрэчы з Езусам, у супольнасці веры, якой з'яўляецца касцёл. Лінеамента, падрыхтоўчы дакумент надыходзячага сіноду, падкрэслівае значэнне факту важных культурных і грамадскіх перамен, выклікаў, якія з'яўляюцца перад хрысціянствам. У дакуменце ўзгадваюцца словы благаслаўлёнага Яна Паўла II аб тым, што Еўропа сёння не павінна звяртацца толькі да свайго хрысціянскага мінулага, але таксама павінна навучацца цаніць сваю будучыню у сустрэчы з асобай і заклікам Езуса Хрыста. Варта, каб мы захоўвалі хрысціянскую ідэнтычнасць, каб неслі тое, што дае пачуццё сэнсу, надзеі, што стварае супольнасць, узбагачае ананімныя, нагадваючы адзінокія домікі з пяску супольнасці, абмежаваныя даляглядам толькі сваіх падворкаў. Важным і ўсё больш тэрміновым з'яўляецца стварэнне атмасферы сувязі і супольнасці з дапамогай новых каталіцкіх СМІ. Гэта азначае неабходнасць уваходу ў такі тып камунікацыі, які будзе здольны стварыць супольнасць. Адрозны ад моднага зараз індывідуалізму. Мы стаім перад новымі магчымасцямі, але і рызыкамі. Новыя тэхналогіі даюць магчымасць планетарнай камунікацыі, хуткай, адпавядаючай паўсюднаму характару касцёла і евангельскай перадачы, але ў той жа час нясуць рызыку згубы глыбокага і поўнага позірку, уважлівасці на значэнне прычын і наступства, адказнасці за тое, што адбываецца і гаворыцца. Спрыяюць гонцы за модай і папулярнасцю, без увагі на годнасць асобы і без цярплівасці
неабходнай, каб пазнаць праўду, без вернасці праўдзе Евангелія. Трэба, каб католікі, якія працуюць у СМІ, імкнуліся унікнуць у багацце сэнсу хрысціянства ў рэчаіснасці, якую фарміруе культура камунікацыі, лічбавы свет, які сёння з'яўляецца рэальнасцю. Такім чынам мы будзем вяртаць вымярэнне супольнасці і адчування сэнсу жыцця, фундаменты надзеі, пачуцця задавальнення супольнасці, супольнага стварэння так званага поліс глобальнага свету. Падчас пленарнай сустрэчы папскай рады па сродках масавай камунікацыі ў прошлым годзе Бенедыкт XVI заўважыў, што лічбавая культура з'яўляецца новым выклікам для нашай здольнасці прамаўляць і авалодаць сімвалічнай мовай, з дапамогай якой можна казаць аб трансцэндэнтнасці. Сёння мы закліканы да адкрыцця у лічбавай культуры сімвалаў і метафор, важных для асобы і здольных дапамагчы гаварыць аб Божым валадарстве сучаснаму свету. Канец цытаты. Асаблівым выклікам у сучасным культурным кантэксце з'яўляецца рэлятывізм. Колькасць інфармацыі, якая штодзённа атакуе чалавека, не столькі яе разнароднасць, колькі спрэчнасць, правакуе хаос і паток, які спрашчае бескрытычнае прыняцце догмаў рэлятывізму, адмаўлення ад пазнання праўды. Аргументы і контраргументы, гульня на эмоцыях, спрошчаныя вобразы ствараюць цяжкасці ў адшуканні кампетэнтнага аўтарытэту, адначасова спрашчаючы рознага тыпу маніпуляцый. Мы не побач і не звонку перамен. Лінамента, падрыхтоўчы дакумент сіноду, падкрэслівае, што медыйная і лічбавая культуры ўсё больш становіцца месцам публічнага жыцця і досведу. Культурнае наступства гэтых працэсаў з'яўляецца з'яўленне атмасферы сакральнай нестабільнасці, ліквіднасці. Пошук мовы пераказу і камунікацыі хрысціянства, якое па сваёй прыродзе мае грамадскі характар, звяртае ўвагу на годнасць кожнага чалавека, створанага Богам на яго вобраз і падабенства, адкрытая на моц міласэрнай любові, аб якой засведчыў Езус аж да крыжа і ўваскрасення. Гэта важна не толькі для нас, для веруючых людзей. Гэта важна для жыцця свету, якім усё больш напружанасці, палярызацыі пазіцыі, эмацыянальных ран, а на самой справе адзіноты і пачуцця бессэнсоўнасці, канфліктаў, якія ў пэўны момант могуць выйсці з-пад кантролю і прывесці да самазнішчэння. Дзякуй вялікі за увагу.